Так атрымоўвалася, што з поўдня прыходзіў белы карабель, калі высока ў небе ззяла поўня. З поўдня ён слізгаў вельмі плаўна і ціха, і калі мора было ўз'юшанае ці спакойнае, і калі вецер біў у парус ці насустрач, карабель заўсёды слізгаў плаўна і ціха. Ён нібы лунаў над вадой, а яго незвычайна доўгія вёслы заўсёды рухаліся рытмічна. Адной ноччу я разглядзеў на палубе чалавека, барадатага і ў плашчы. Мне падалося, што ён падае мне сігнал узысці на борт, каб плыць да невядомых берагоў. Многія разы потым я бачыў яго на палубе пад поўняй, і кожны раз ён запрашаў мяне.